У засяроджанасці і цішыні збіраемся сёння ў Вялікую Пятніцу на ўспамін мукі і смерці Езуса Хрыста. Літургія запрашае нас паразважаць над збаўчай мукай Пана, пакланіцца і ўшанаваць святы крыж, які некалі быў знакам ганьбы і сродкам забойства злачынцаў, але праз смерць Збавіцеля стаў прыладай трыумфа і дрэвам жыцця. Пасха – пераход з граху да жыцця, і нашае паяднанне з Айцом патрабуе знішчэння справядлівага. Христос, каб выправіць нашы грахі, найперш нясе іх цяжар, робіць са смерці чын плённай збаўчай ахвяры. Літургія Вялікай Пятніцы, мукі і смерці Пана дэманструе праўды, якія кажуць аб неабходнасці і плённасці цярпення, каб адбылося наша збаўленне. Гэта адзін дзень у годзе, калі не адпраўляецца эўхарыстычная ахвяра. Гэта падкрэслівае надзвычайны характар сённяшняга дня для смерці Божага Сына. У гэты дзень быў ён выданы ў рукі людзей, якія ўчынілі з ім, як хацелі. Смутак Вялікай Пятніцы ёсць смуткам рэчаісным, глыбокім смуткам, бо гэты смутак ад Бога, як кажа святы Павел. Гэта смутак нашай скрухі, які засяроджваецца на надзеі. Першая частка літургіі Вялікай Пятніцы, літургія слова, распачынаецца момантам цішыні. Святар будзе ляжаць крыжам, мы ж у гэты час будзем стаяць на каленях, каб падрыхтавацца унутрана да прыняцця Божага Слова.
Боже, Ти праз муку Христа Твоего Сына нашего Пана знішчыў смерць, спадчыну першароднага граху, што перайшла на ўсе наступныя пакаленні. Дай, каб стаўшыся падобнымі да Христа і асвячаныя Тваёю ласкаю, мы неслі ў сабе Яго нябесны вобраз, як па неабходнасці мы жылі ў вобразе зямнога чалавека, праз Христа Пана нашага. Читание книги пророка Исаии. «Вось пашчасціць слузе майму, ён узвысіцца, узнясецца і будзе ўзвялічаны. Як многія здзіўляліся, настолькі знявечаны быў як ні ў кога выгляд ягоны, а постаць яго не нагадвала чалавечай. Так здзівіць ён многія народы, каралі перад ім закрыюць вусны свае, бо ўбачаць яны тое, пра што ім не было сказана, і спазнаюць тое, чаго ніколі не чулі. Хто ж паверыць таму, што мы ўчынілі, і каму адкрылася плячо Пана? Ён вырас, як парастак, перад намі, і як корань з сухой зямлі. Не меў ён ні хараства, ні прыгажосці, каб мы паглядзелі на яго, і не меў выгляду, каб прывабіць нас. Зняважаны, адрынуты людзьмі, муж цярпення, які спазнаў слабасці, ад якога адварочваюць твар. Пагарджаны, таму мы лічылі яго за нішто. Але ён узяў на сябе цярпенні нашыя і панёс нашы хваробы, а мы думалі, што ён пакараны, пабіты і прыніжаны Богам. Ён зранены быў за беззаконні нашыя, раздаўлены за нашыя правіны. Пакаранне міру нашага на ім, і ў ранах яго мы атрымалі здароўе. Усе мы блукалі, як авечкі, кожны сышоў на сваю дарогу, а Пан усклаў на яго ўсе нашыя правіны. Цяжка прыгнечаны ён, скарыўся і не адкрыў вуснаў сваіх. Маўчаў, як ягнё, якое вядуць на зарэз, як авечка перад тымі, хто стрыжэ яе, не адкрыў вуснаў сваіх. Пасля ўціску і суда яго схапілі, і хто раскажа пра ягоны род? Ён, вырваны з зямлі жывых, за беззаконне народу майго, быў замучаны да смерці, і магілу яму вызначылі разам з бязбожнымі, і пахаванне з багатым, бо не чыніў ні насілля і не было падману ў вуснаў ягоных. Пан пажадаў раздавіць яго цярпеннем. Калі ж прынясе жыццё сваё ў ахвяру за грахі, убачыць вечнае патомства, і волю Пана здзейсніць ягоная рука. За цярпенне сваёй душы ён убачыць святло, і ім насыціцца. Мой справядлівы слуга апраўдае многіх і сам панясе іхныя правіны. Таму даў яму удзел сярод вялікіх, і з моцнымі ён будзе дзяліць здабычу за тое, што аддаў сябе на смерць, і быў залічаны да злачынцаў. Ён сам панёс грахі многіх і стаў заступнікам злачынцаў. Гэта Слово Божие. Отче, в Твои руки отдаю я дух мой. Отче, в Твои руки отдаю я дух мой. У Тебе, Пане, я шукаю пристанища, нехай не буду осоромлены навеки. У справедливости Твоей исполняне,
У руки Твои отдаю дух мой. Ты меня откупил, Пане Боже верный. Отче, в Твои руки отдаю я дух мой. Для усіх ворогів моїх я став посмешищем, навіть для сусідів моїх жахом, для знайомих моїх. Хто бачить мене на вулиці, утякає від мене. Забитий я у серцях, як померлий, я подобний до розбитого начиня. Отче, в Твои руки отдаю я дух мой. Сподяюся на Тебе, Пане, я кажу, Ты мой Бог, у Твоих руках дни мои. Вызволи меня з рук ворогов моих и гонителя. Отче, в Твои руки отдаю я дух мой. Нехай світить обличчя Твоє над слугою Твоїм, збав мене у своей ласкавости. Будьте мужными, нехай буде моцним серце ваше, усіх, хто сподяється на Пана. Отче, в Твои руки отдаю я дух мой. Читання послання до Габреїв. Брати, маючи першосвятара великого, який пройшов небеси, Єзуса, Сина Божого, будем твердо триматися визнання нашого, бо ми маємо не такого першосвятара, який не мог би спочивати слабостям нашим, але такого, який поводле подобенства зведав усе випробування, окромя греху. Тому наблизимся с доверием до трону ласки, каб атрымаць милосердность и знайсці ласку для своечасовой дапамогі. Христос у дні цела свайго с моцным голосом и со слязьми узнес молитвы и просьбы до того, хто мог уратаваць яго от смерти, и был выслуханы за свою покорливость. Хоть был сыном, навучыўся паслухмянасці, дзякуючы таму, што выцерпеў, і, будучы дасканалым, стаўся для ўсіх, хто яму паслухмяны, прычынаю вечнага збаўлення. Гэта Слова Божие. Хвала Тебе, Владар веков, хвала Тебе, Владар веков. Христос принизил себе, будучи послухмяным аж до смерти, смерти крыжовой. Тому Бог узвысил Яго и дал Ему имя понад усялякое имя. Хвала Тебе, Владар веков. Пан з вами. И с Духом Твоим. Мука Пана нашего Иисуса Христа поводле Яна. Хвала Тебе, Пане. Сказаўшы гэта, Езус выйшаў з вучнямі сваімі за зімні ручай Кедрон.
Там быў сад, у які ўвайшоў ён і вучні ягоныя. Гэтае месца ведаў і Юда, здраднік ягоны, бо Езус там часта збіраўся з вучнямі сваімі. Таму Юда ўзяў кагорту і слуг ад першасвятароў і фарысеяў і прыйшоў туды з паходнямі, ліхтарамі і зброяй. Езус жа, ведаючы ўсё, што павінна з ім стацца, выйшаў і сказаў ім. Каго шукаеце? Яму сказалі, Езуса з Назарета. кажа ім. Гэта я. Стаяў жа з імі таксама Юда, які выдаў яго. І калі ён сказаў ім «гэта я», яны адступілі назад і ўпалі на зямлю. Тады ён зноў спытаўся ў іх. Каго шукаеце? Яны сказалі. Езуса з Назарета. Езус адказаў. Я сказаў вам, што гэта я. Калі ж мяне шукаеце, то дазвольце ім адысці. Сталася так, каб збылося слова, якое сказаў. З тых, каго ты даў мне, я не згубіў нікога. Тады Сымон Пётр, які меў пры сабе меч, дастаў яго і ударыў слугу першасвятара і адсек яму правае вуха. Імя ж слугі было Мальхас. Але Езус сказаў Пятру. Схавай меч у ножны. Няўжо мне не піць з келіха, які даў мне айцец? Тады кагорта, тысячнік і юдэйскія прыслужнікі схапілі Езуса, звязалі яго і завялі спачатку да Анны, бо ён быў цесцем Каяфы, які быў у гэтым годзе першасвятароў. Каяфа быў тым, хто параіў юдэям, што лепш аднаму чалавеку загінуць за народ. За Езусам ішоў Сымон Пётр і іншы вучань. Вучань гэты быў знаёмым першасвятара, таму увайшоў разам з Езусам на дзядзінец першасвятара. Пётр жа стаяў звонку каля брамы. І вось той вучань, знаёмы першасвятара, выйшаў, сказаў брамніцы і увёў Пятра. Служанка-брамніца кажа Пятру. Ці ты з вучняў гэтага чалавека? Ён сказаў. Не. Нявольнікі і прыслужнікі распалілі агонь, бо было зімна і грэліся. Пётр таксама стаяў з імі і грэўся. Першасвятар спытаў у Езуса пра вучняў ягоных і пра вучэнне ягонае. Езус адказаў яму. Я адкрыта казаў свету. Заўсёды вучыў у сінагозе і ў святыні, дзе збіраецца ўсе юдэі, і патаемна не казаў нічога. Чаму ты пытаеш у мяне? Спытай тых, хто чуў, што я казаў ім. Яны ведаюць, што я гаварыў. Калі ён сказаў гэта, адзін са слугаў, які стаяў паблізу, ударыў Езуса па твары, кажучы. Так адказваеш першасвятару? Езус адказаў яму. Калі я дрэнна сказаў, дакажы, што дрэнна. А калі добра, чаму б'еш мяне? Тады Анна паслаў яго звязанага да першасвятара Каяфы. А Сымон Пётр стаяў і грэўся. І сказалі яму. Ці ты з вучняў ягоных? Ён адрокся і сказаў. Не. Адзін са слугаў першасвятара, сваяк таго, каму Пётр адсек вуха, сказаў. Ці не цябе я бачыў з ім у садзе? Пётр зноў адрокся і адразу заспяваў певень. Ад Каяфы павялі Езуса ў прыторыю. Была раніца, і яны не ўвайшлі ў прыторыю, каб не апаганіцца і магчы з'есці Пасху. Таму Пілат выйшаў да іх і сказаў. У чым абвінавачваеце гэтага чалавека? Яны сказалі яму ў адказ. Калі б ён не быў злачынцам, мы не выдалі б яго табе. Пілат жа сказаў ім. Вазьміце яго вы і судзіце паводле свайго закону. Юдэі сказалі яму. Нам нікога не дазваляецца забіваць. Так павінна было збыцца слова Езуса, у якім прадказаў, якой смерцю памрэ. Тады Пілат зноў увайшоў у прыторыю і паклікаў Езуса і сказаў яму. Ці ты кароль юдэйскі? Езус адказаў. Ты кажаш гэта ад сябе? Ці іншыя сказалі табе пра мяне? Пілат адказаў. Хіба я юдэй? Народ твой і першасвятары цябе выдалі мне. Што ты зрабіў? Езус адказаў. Валадарства маё не з гэтага свету. Калі б валадарства маё было з гэтага свету,
Слугі мае змагаліся б, каб мяне не выдалі юдэям. Цяпер жа валадарства маё не адгэтуль. Пілат сказаў яму. Дык ты король? Езус адказаў. Ты кажаш, што я кароль. Я на тое нарадзіўся і на тое прыйшоў у свет, каб сведчыць аб праўдзе. Кожны, хто ад праўды, слухае мой голас. Пілат сказаў яму. Што такое праўда? І сказаўшы гэта, зноў выйшаў да юдэяў і сказаў ім. Я не знаходжу ў ім ніякай віны. Ёсць у вас звычай, каб я на Пасху адпускаў вам аднаго вязня. Калі хочаце, я адпушчу вам караля юдэйскага. Тады яны зноў закрычалі. Не яго, але Барабу. А Бараба быў разбойнікам. Тады Пілат узяў Езуса і аддаў на бичаванне. А жаўнеры, сплёўшы вянок з церняў, усклалі яму на галаву і апранулі яго ў пурпуровы плашч. І падыходзілі да яго і казалі. Вітай, кароль юдэйскі. І білі яго па твары. А Пілат зноў выйшаў і сказаў ім. Вось я выводжу яго да вас, каб вы ведалі, што я не знаходжу ў ім ніякай віны. І выйшаў Езус у цярновым вянку і пурпуровым плашчы. І сказаў ім Пілат. Вось чалавек. Калі ўбачылі яго першасвятары і прыслужнікі, закрычалі. Укрыжуй, укрыжуй! Сказаў ім Пілат. Вазьміце яго вы і укрыжуйце, бо я не знаходжу ў ім віны. Юдэі адказалі яму. Мы маем закон, і паводле закону ён павінен памерці, бо ўчыніў сябе сынам Божым. Калі Пілат пачуў гэтыя словы, спалохаўся яшчэ больш. І зноў увайшоў у прыторыю і спытаў Езуса. Адкуль ты? Але Езус не адказаў яму. Тады Пілат сказаў яму. Не размаўляеш са мною? Ці не ведаеш, што я маю ўладу адпусціць цябе і маю ўладу укрыжаваць цябе? Езус адказаў. Ты не меў бы нада мною ніякай улады, каб не было дадзена табе з вышыні. Таму большы грэх на тым, хто мяне выдаў табе. Адгэтуль Пілат намагаўся адпусціць яго, але юдэі крычалі. Калі адпусціш яго, ты не прыяцель Цэзара. Кожны, хто чыніць сябе каралём, той супраць Цэзара. Калі Пілат пачуў гэтыя словы, вывеў Езуса вонкі і сеў на судовым пасадзе на месцы, якое называлі Літастрот, а па-габрэйску Габата. Быў гэта дзень прыгатавання Пасхі каля 6 гадзіны. І сказаў ён юдэям. Вось кароль ваш. А яны закрычалі. Вазьмі, вазьмі, укрыжуй яго. Пілат кажа ім. Я павінен укрыжаваць вашага караля. Першасвятары адказалі. Не маем караля апроч Цэзара. Тады ён выдаў ім Езуса на укрыжаванне. І ўзялі Езуса. І несучы свой крыж, ён выйшаў на месца, якое называлася месцам чэрапа, па-габрэйску Галгота. Там укрыжавалі яго, а з ім 2 іншых, і аднаго і з другога боку, а пасярэдзіне Езуса. Пілат жа зрабіў надпіс віны і змясціў на крыжы. Было ж напісана «Езус Назаранін, кароль юдэйскі». Гэты надпіс чыталі многія з юдэяў, бо месца, дзе ўкрыжавалі Езуса, было блізка ад горада. І напісана было па-габрэйску, па-лацінску і па-грэцку. Першасвятары юдэяў казалі Пілату. Не пішы кароль юдэйскі, але што ён сказаў, я кароль юдэйскі. Пілат адказаў. Што напісаў, тое напісаў. Жаўнеры ж, якія ўкрыжавалі Езуса, узялі ягоную вопратку і падзялілі на 4 часткі. Кожнаму жаўнеру па частцы узялі і туніку. Туніка была не шытая, уся адверху тканая. Таму сказалі адзін аднаму. Не будзем разрываць яе, але кінем лёсы, каму дастанецца. Так збылося сказанае ў Пісанні. Падзялілі між сабою маю вопратку і аб адзежыне маёй кінулі лёсы. Жаўнеры так і зрабілі. Стаялі ж каля крыжа Езуса маці ягоная і сястра маці ягонай, Марыя Клеопава і Марыя Магдалена.
Езус, убачыўшы маці і вучня, які стаяў побач і якога ён любіў, сказаў маці. Жанчына, вось сын твой, Потым сказаў вучню. вось маці твая. І з гэтага часу вучань узяў яе да сябе. Пасля гэтага Езус, ведаючы, што ўжо ўсё збылося, каб здзейснілася Пісанне, кажа: Прагну. Стаяла пасудзіна, поўная воцату. Тады ўздзелі на ісоп губку, намочаную воцатам, і паднеслі да ягоных вуснаў. Калі Езус пакаштаваў воцату, сказаў: Здзейснілася. І, схіліўшы галаву, аддаў духа. Усе становімся на калені. Юдэі, паколькі быў дзень прыгатавання, каб не заставаліся целы на крыжы ў шабат, бо гэты дзень шабату быў вялікі, папрасілі Пілата, каб укрыжаваным паламалі галені і знялі іхнія целы. Таму прыйшлі жаўнеры і паламалі галені першаму і другому, якія былі ўкрыжаваныя разам з ім. Калі падышлі да Езуса і ўбачылі, што ён ужо памёр, не ламалі яму галені, толькі адзін з жаўнераў прабіў дзідаю ягоны бок, і адразу выцекла кроў і вада. А той, хто ўбачыў, засведчыў, і сведчанне яго праўдзівае. І ён ведае, што кажа праўду, каб і вы паверылі. Бо сталася гэта, каб збылося Пісанне. Косць ягоная не будзе зламаная. І ў іншым месцы Пісанне кажа: будуць глядзець на таго, каго прабілі. Пасля гэтага Юзаф з Арыматэі, які быў вучнем Езуса, але тайна, з-за страху перад юдэямі, папрасіў Пілата, каб дазволіў забраць цела Езуса. І Пілат згадзіўся. Той пайшоў і забраў яго цела. Прыйшоў і Нікадэм, які раней прыходзіў да Езуса ўначы і прынёс сумесь смірны і альясу, каля 100 фунтаў. Яны ўзялі цела Езуса і закруцілі яго ў палатно з духмянасцямі, як звычайна хаваюць юдэі. На месцы, дзе ён быў укрыжаваны, быў сад, а ў садзе новая магіла, у якую яшчэ нікога не клалі. Там з прычыны прыгатавання юдэйскага паклалі Езуса, бо магіла была блізка. Гэта слова Пана. Присядьте, кая ласка. Умилованные у Христе Пану, браты и сестры, праз хвіліну запрашаю, каб мы ўсе разам увайшлі ў гэтую атмасферу той адзінай у гісторыі нашага збаўлення пятніцы. Сонца заходзіць над Вялікай Пятніцай. Гэта вечар. І мы прыйшлі да укрыжаванага з любові. Мы на Галгофе. І гэта не метафора. У кожнага з нас, дарагія мае, ёсць свая Галгофа. Гэта вельмі асабістае месца, дзе ты пакутуеш, месца, дзе найбольш цёмна, месца, дзе ты пабіты сваім асабістым грахом ці грахамі іншых людзей, дзе ты крычаў да Бога і не чуў адказу. Падумай пра гэтае месца у табе, у тваёй сям'і, у грамадстве, у працы. І гэта твая Галгофа. Менавіта тут, у моманце твайго найбольшага болю,
Jezus wisiць на крыжы, Ён пакутуе і любіць, пакутуе і ратуе, збаўляе. Святы Леў Вялікі сказаў, што мука Пана працягваецца да канца свету. Дарагія мае, давайце будзем трываць з ім у сённяшні вечар, перш чым ён будзе зняты з крыжа і распачнецца пахаванне. Паспрабуй, дарагі брат і сястра, наблізіцца да укрыжаванага ў сваім розуме, сэрцы, у сваім уяўленні, як мага бліжэй. Паспрабуй пачуць яго цяжкае, задыханае дыханне, хрыпы, апошняе біццё сэрца і яго крык у неба. Цыцэрон пісаў, што распяцце – гэта самае жорсткае катаванне, якое чалавек мог калі-небудзь уявіць. Езус Христос на крыжы голы, пакрыты крывёю, збіты, памірае ў сутаргах. Суставы рук прыбіты да перакладзіны, а ступні прыбіты да жэрдкі. Павешаны так, каб паміраць як мага даўжэй. Ягонае закатаванае цела асоўвалася безуладна. Падстаўка была размешчана ў цэнтры крыжа. Яе размясцілі так, каб ён укрыжаваны як мага даўжэй паміраў у пакутах, у муках. Ён паміраў павольна на працягу 6 гадзін, пакуль не задыхнуўся. Ён перажыў пекла фізычных пакут, фізычнага цярпення. І праз гэта ён трапіў у пакуты, у цярпенні ўсіх нас, усіх людзей, без выключэння. Тых, хто памірае ў шпіталі, дома, на вуліцы, у вадасцёку, можа, пасярод пекла вайны. Кожнай клеткай свайго цела ён перажыў чалавечы боль. І няма такіх чалавечых пакут, у якіх ён не прысутнічаў бы. І ад гэтай Вялікай Пятніцы ўжо ніхто не церпіць самотна. Заўсёды ёсць той, хто пакутуе і памірае разам з ім. Ён пакутуе і любіць, памірае і ратуе. Наш Езус. Дарагія мае, фізычныя пакуты Езуса настолькі жорсткія, што прымушаюць цела дрыжаць, не былі яго найбольшымі пакутамі. Найбольшыя пакуты ударылі ў ягоную душу. Гэтыя пакуты хацелі разарваць яе. Святы Лука пісаў, што калі Езус паміраў у сутаргах, усе яго блізкія стаялі здалёк. Найбліжэй у гэты момант былі тыя, хто з яго здзекаваўся і насміхаўся. Гэта так, як быццам ля ложка паміраючага чалавека замест лекараў, медсясцёр і блізкіх людзей стаялі б над ім людзі з ненавісцю ў вачах, з праклёнамі на вуснах і здзекамі. Але самае жудаснае мучэнне павінна было яшчэ надысці. Святы Марк пісаў, што калі сонца было ў зеніце, Езус увайшоў у найвялікшую цемру. Евангеліст ужывае тут грэцкага слова «скотас». Цемра ўсяго свету перамясцілася ў яго нутро. Страшнае пачуццё ахапіла яго, што нават айцец пакінуў яго. Ён закрычаў тады ў неба: «Чаму ты мяне пакінуў?» І ён нічога не чуў. Як быццам дзірка была ў небе.
Дорогие мои, мы не ў стане адчуць стан Езуса. Мы не можам сябе уявіць, што ён тады перажыў. Умілаваны сын адчувае сябе пакінутым сваім любым айцом. Мы не можам агарнуць іх узаемную любоў сваім чалавечым сэрцам, таму мы не можам прадбачыць, прадчуваць стан пустэчы Езуса у гэты момант. Чаму страшная пустата? Таму што ён адчувае сябе абцяжараным усім злом і брыдотамі ўсяго свету. Ён нявінны стаў грахом. Гэта значыць, будучы без граху, ён увайшоў у бездань кожнага чалавечага граху. Грэх, дарагія мае, хавае найбольшую цемру. Бо гэта адзінае месца, грэх, гэта адзінае месца, дзе няма Бога. І ў гэтым і заключаецца сакрэт, таямніца рэальнага укрыжавання. Сапраўдны крыж, на якім Езус памірае, гэта мой грэх. Ён уваходзіць ва ўсе месцы, дзе я здрадзіў Бога, дзе я злоўжываў любоўю Айца Небеснага. На месцы разбітай сувязі ўзнікае жудасная пустэча. Езус увайшоў у яе і выкрыкнуў мой вялікі страх, якім спакушаюся ў граху. Што я адзін, што Бога няма, што Ён пакінуў мяне, што для мяне няма літасці. Ён уваходзіць у гэтае месца і ўсклікае: прагну. Я хачу збавіць цябе. Я ніколі не адмоўлюся ад цябе, бо добра цябе разумею. Ад аліўнага саду да Галгофы душа Езуса была абцяжарана грахамі ўсяго свету. І гэта яны больш за ўсё яго душылі. Яны ўпалі на яго і хацелі раздавіць. Ён узяў на сябе ўсю чалавечую крывадушнасць, усю чалавечую несправядлівасць, усю злосць, усялякую хлусню, усялякую нянавісць, помсту, нястрыманую пажадлівасць. Айцец Канталамеса выкарыстаў такі пранізлівы вобраз, які мог бы да нас прамовіць. Ён сказаў так: што было б, калі б увесь фізычны сусвет з мільярдамі нябесных цел абапіраўся бы толькі на адзін пункт, як велізарная перавернутая піраміда. Які б ціск давялося перажыць гэтаму пункту. І ў гэтым выпадку давайце ўявім, што ўвесь маральны свет віны не менш бясконцы, чым фізычны, у гэты момант абцяжарваў душу Езуса Хрыста. Дарагія мае, гэта адбылося, як сказаў Ісая, прарок Ісая, Пан усклаў на яго у бязбожнасць усіх нас. Ён стаў для мяне праклёнам. Ён спусціўся да самых цёмных магіл майго граху, каб вывесці мяне ў свет і дазволіць мне жыць сапраўдным жыццём. Кожны раз, калі я буду глядзець на крыж, калі сёння будзем глядзець на крыж. Крыж калісьці знак праклёну, але сёння
это знак благословления. Кожны раз я могу сказать, Ён занял мое место. І няма ў маім жыцці нават самага праклятага месца, якога не мог бы ператварыць Езус у благословленне. Дарагія мае, колькі галгофаў схаваных у гэтым свеце, колькі галгофаў схаваных ува мне. Калі знойдзецца месца на іх для ўкрыжаванага Езуса, то сэрца ўбачыць світанак Вялікадня, і слёзы навяртання стануць падобнымі да першага вясновага дажджу. І з вачэй Сына Божага пацякуць слёзы шчасця, якія злучацца з кроплямі Яго крыві. І слёзы шчаслівага Бога, што Ён не пакутаваў і не паміраў дарэмна. А Айцец ужо чакае з пасхальным застоллем. Малітва верных сёння мае свой асаблівы характар. Касцёл уключае нас праз пасрэдніцтва сваёй малітвы у паўсюдную малітву адзінага першасвятара. Мы адбываем нашым клопатам увесь свет, таму што Христус, калі быў узвышаны на дрэве крыжа, прыцянуў усіх да сябе. Пасля закліку, у якім заключаецца інтэнцыя, усе пэўны час моляцца ў маўчанні, на каленях. Потым усе паўстаюць, і святар заканчвае малітвы сабраных людзей спецыяльнай просьбай. Пасля яе мы супольна адказваем «Амен». Гэта разовае «Амен» павінна быць свядомым уключэннем у малітву і асабістым пацвярджэннем яе ўнутранага зместу. Молимся, наимилейшие, за святый Божий костёл. Няхай наш Бог и Пан адорить Его с упокоем едностью и аховая Его на всей земли, а нам дозволит жить спокойно и бесклопотно и прославлять Бога Отца Всемогутного. Уклінчим. Усемогутный вечный Боже, у Христе Ты объявил свою славу всем народам. Заховай справу своей милосердности, каб Твой костел рассеянный по всем свете, с непорушною верою трывал у вызнаванні Твоего имени, праз Христа Пана нашего. Устанем. Молимся за нашего папу Францишка. Няхай наш Бог и Пан, які обрав Його для виконання найвищейшої пастирської улади, заховує Його у здоров'ї і у безпеці для свого святого костела, каб Ён керував святим Божим народом. Уклінчим. Усемогутный вечный Боже, Твоя мудрость усім керує. Глянь ласкаво на наши просьбы, и у Твоей добрыні заховай обраного для нас папу, каб люд християнским, яким керує Твоя рука, под уладу найвышейшего пастора,
умацоўваўся ў веры і любові, праз Хрыста Пана нашага. Молимся таксама за нашага біскупа Аляксандра, біскупа Юзафа, за ўсіх біскупаў святароў дыяканаў, за ўсіх, хто служыць касцёлу, і за ўвесь народ верны. Уклінчым. Усемагутны вечны Божа, Твой Дух асвячае ўвесь касцёл і ім кіруе. Выслухай нашыя пакорныя просьбы за ўсе станы касцёла, каб, дзякуючы Тваёй ласцы, верна Табе служылі, праз Хрыста Пана нашага. Молимся за катехумена. Няхай наш Бог і Пан адчыніць іхнія сэрцы і брамы сваёй міласэрнасці, каб, атрымаўшы ў купелі адраджэння, адпушчэнне ўсіх грахоў, з'ядналіся з намі ў Езусе Хрысце, Пану нашым. Усемагутны вечны Божа, Ты няспынна ўзбагачаеш касцёл Твой новым патомствам. Павяліч ласку веры і пазнання ў катехумена, каб, адроджаныя вадою хросту, яны далучыліся да Тваіх усыноўленых дзяцей, праз Хрыста Пана нашага. Молимся за ўсіх братоў, што вераць у Хрыста. Няхай наш Бог і Пан учыніць, каб яны імкнуліся да праўды. Няхай збярэ іх і захоўвае у адзіным касцёле. Уклінчым. Усемагутны вечны Божа, Ты рассеяных збіраеш, а сабраных захоўваеш у адзінстве. Глянь ласкава на ўсіх, хто верыць у Твайго Сына, і ўчыні, каб тыя, каго асвяціў адзіны хрост, былі з'яднаныя шчырай вераю і ўзаемнай любоўю, праз Хрыста Пана нашага. Молимся таксама за жидов, да чиих продкаў прамаўляў Пан Бог, каб ён дапамагаў ім умацоўвацца ў любові да Яго і ў вернасці Ягонаму запавету. Усемагутны вечны Божа, Ты даў сваё абяцанне Абрагаму і ягоным нашчадкам. Выслухай ласкава малітвы Твайго касцёла, каб люд, што быў першым народам абраным, змог дасягнуць паўнаты адкуплення праз Хрыста Пана нашага. Молимся за тых, хто не верыць у Хрыста, каб і яны, напоўненыя святлом Духа Святога, маглі ступіць на дарогу збаўлення. Усемагутны вечны Божа, дай, каб тыя, хто не вызнае Хрыста, ходзячы перад Табою са шчырым сэрцам, знайшлі праўду, а нам дапамагай штораз глыбей спасцігаць
таємниці Твоего життя і узрастать во взаємной любові, каб ми були досконалими свідками Твоєї любові у світі, праз Христа Пана нашого. Молимся за усіх, хто не вірить у Бога, каб по щирості серця ішли за тим, що правдивое, і так могли знайти самого Бога. Усемогутний вічний Боже, Ти так створив усіх людей, каб сумуючи по Тобі, Тебе шукали, а знайшовши, жили у спокої. Учини, просим, каб сярод перешкодів, зауважаючи знаки Твоєї добрини і свідчення добрих учинків тих людей, що у Тебе вірять, яны з радостью визнали віру у Тебе, одиного сапраўднага Бога і Айца усяго роду людского, праз Христа Пана нашого. Молимся за усіх, хто керує державами. Няхай наш Бог і Пан керує їхніми намірами і серцями поводле своєї волі, каб усе ми жили у сапраўднай вольності і супокої. Усемогутный вечный Боже, у Твоих руках человечее сердце и законы усіх народов. Глянь ласкаво на тих, хто нами керує, каб з ласки Твоєї во всім світі панували тривалий супокой, добробит народов і свобода віри, праз Христа Пана нашого. Молимся за все человечество, якое терпит з причини поширення епідемії, за усіх бездопоможних і розгублених, за хворих і за тих, хто отдано їм служить, а так само за померлих. Усемогутный вечный Боже, глянь ласкаво на змученое человечество, якое шукає у Тебе поратунку. Стримай поширення страшної хвороби і смерті, каб знов усі змогли радуватися даром Твоєї ласки, праз Христа Пана нашого. Молимся, наимилейшие до Бога Отца Всемогутного, каб очистил свет от усіляких непоразумения, отхилил от нас хвороби, вызволил от голоду, отчинил вязницы, разорвал кайданы, пожадал дать безпеку и счастливое вертание подорожных, здоровье хворым, а тих, хто помирає, одарив збавлення. Усемогутный вечный Боже, сутяшення засмучених і моц терпячих, почуй молитви тих, хто кличе у Тебе у терпенні, каб усеяны радовалися, що у потребі їх не покинула Твоя милосердність, праз Христа Пана нашого. Розпочинається другая частка сьогоднішньої літургії – адорація крижа. Криж був знаком ганьби і смерті злочинців,
але пасля збаўчай смерці Езуса стаўся для хрысціян найвялікшым знакам перамогі і нашага збаўлення. Христос адкрыў ім валадарства нябеснае, таму мы павінны з пашанай і ўдзячнасцю адараваць дрэва крыжа. На пачатку крыж будзе адхінуты ў 3 этапы, а мы пасля кожнага з іх будзем выражаць сваю пашану да крыжа, адказваючы святару словамі: «Пойдзем з паклонам». Пасля адбудзецца адарацыя крыжа. Ушанаванне Святого Крыжа адбудзецца ў форме адаравання яго ў маўчанні. Спачатку святары, д'яканы і асыста перад алтаром ушануюць крыж, а пасля святар пройдзе па касцёле з крыжам, каб кожны змог яго ў цішыні ушанаваць. Углядаючыся ў крыж, падзякуем Езусу Хрысту за нашы штодзённыя крыжы, асабістыя крыжы, якія прадбачлівасць Божая усклала на нашы плечы, і папросім аб вытрымцы ў дарозе на нашу кальварыю. Вось дрэва крыжа, на якім памёр збаўца свету. Пойдзем з паклонам. Вось дрэва крыжа, на якім памёр збаўца свету. Вось дрэва крыжа, на якім памёр збаўца свету.
Наступае трэцяя частка літургіі Вялікай Пятніцы. Ад крыжа літургія вядзе нас да святой камуніі, паказваючы праз гэта моцную сувязь паміж ахвярай крыжа і Еўхарыстыяй. Святая камунія з'яўляецца пасілкам, з'яўляецца плодам, сарваным з дрэва крыжа, з дрэва новага і несмяротнага жыцця. Святар пакажа нам ужо не дрэва, але самого Хрыста у яго эўхарыстычным праслаўленым целе. Прымаючы яго, становімся падобнымі да яго, таксама пра штодзённую паслухмянасць Богу Айцу аж да смерці. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмеліваемся казаць: «Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакою дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага, Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысте, няхай прыняцце цела Твайго не будзе мяне суд на суд і асуджэнне. Без міласэрнасці Тваёй, няхай ахоўвае і здаравляе маю душу і цела. Цяпер усе ўкленчым. Вось паранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
Молимся. Усемогутный вечный Боже, праз благословленную смертью воскресения Христа Ты одрадил нас. Захавай у нас плен своей милосердной ласки и дай-ка праз удел у этой таемницы мы заўсёды отдано Тебе служили, праз Христа Пана нашего. Послухаємо об'яви. За хвилину отбудется перенесение Пана Иисуса в гробницу. Помолимся на Божьей милосердности. И сегодня на Святейший Сакрамент, адорация на Святейшего Сакраменту будет так само до годины 21. Завтра Великая Субота. У Великую Суботу касцёл прабывае каля гробу Пана, разважаючы пра ягоную муку і смерць, а таксама пра яго сыходжанне ў адхлань, і ў малітве і посце, чакаючы яго воскресення. Пасхальная вігілія Великай Суботы, урачыстая святая імша, якая абвяшчае воскресенне Езуса Христа, распачнецца таксама о гадзіне 18. Пасля імшы будзе працяг адорацыі на Святейшага Сакраменту праз усю ноч. Завтра таксама абавязвае нас пост. Адна з традыцыяў Великай Суботы – гэта асвячэнне страў на велікодны стол. Пачынаючы з 8 гадзіны до 17 гадзіны ўключна, што паўгадзіны на вуліцы каля касцёла будзе асвячэнне страў на велікодны стол, а апошняе асвячэнне страў адбудзецца пасля імшы пасхальнай вігіліі. 12 красавіка, Великая нядзеля, Велікодная нядзеля, урачыстасць з мёртвых паўстання Пана. Найгалоўнейшая урачыстасць каталіцкага касцёла, рэзуррэкцыйная працэсія і святая імша адбудзецца о гадзіне 6 з раніцы. Імшэй святой о гадзіне 9 не будзе, а святыя імшы ў нашым касцёле ў нядзелю будуць таксама о гадзіне 11, 13, о 15 гадзіне ў капліцы, о гадзіне 16 і ў 18:30. І, як заўсёды, усю літургію святога пасхальнага трыдума можна будзе назіраць праз інтэрнэт, онлайн-трансляцыя на канале YouTube або Instagram. Цяпер выстаўленне на Святейшага Сакраменту і перанесенне Пана Езуса в гробніцу. Паслухаем каментарый. Апошнім момантам літургіі Вялікай Пятніцы з'яўляецца перанясенне на Святейшага Сакраменту да гробу Панскага. Фігура Христа, якая змяшчаецца ў гробе, паказвае смерць Збавіцеля. Аднак над гэтым вобразам будзе квітнець манстранцыя, а ў ёй жывы эўхарыстычны Христос. У нашай малітве пры Божым гробе імкнёмся распазнаць праўдзівы сэнс смерці Христа і яго ўваскрашэння. Будзем дзякаваць нашаму Збавіцелю за яго муку і смерць дзеля нас і прасіць, каб дадаў нам сіл, каб мы не вярталіся да гробу нашых грахоў, але жылі для Христа, які перамог грэх і смерць.
Ukochał lud. O Jezu, dzięki Ci za Twej męki trud. Dzięki Ci za Twej męki trud. Panie Jezu Chryste, nasze воскрешение и жыццё, падымі нас з магілы грахоў, наведай і напоўні духоўнай моцаю. Учыні, каб мы, умацаваныя ў веры, надзеі і любові, маглі зразумець з усімі святымі, якой вялікай з'яўляецца Твая любоў. Ты так нас полюбіў, што памёр дзеля нас на крыжы. Каб ніводзін чалавек, які верыць у Цябе, не загінуў, але меў жыццё вечнае, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Новенна перед святом Божьей милосердности, день перший. Молимся об милосердности для всего человечества. Езу наймилосерднейший, только Ты літуєшся над і пробачаєш нам. Не зважай на грахи наші, але на довір, який складаєм на безконцую добриню Твою, і прийми усіх нас додому найлітостивейшого серця Твоего, и не отпускай нас з Яго навеки. Просим Тебе праз любов Твою, якая яднає Тебе з Отцом и Духом Святым. Ojcze Spradwieczny, глянь в оком милосердности Своей на бедных грешников и на все человечество, якое укрыто у найлитостивейшем сердце Иисуса, и деля Его полезной муки, откажи нам свою милосердность, как мы прославляли всемогутность Твоей милосердности на веки вечные. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczył pod Pąskim Pilatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzeben, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 Jego męki, dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki,
dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, o krwi i woda, któryś wytrysnęła z najświętszego serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas. O krwi i woda, któryś wytrysnęła z najświętszego serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas. O krwi i woda, któryś wytrysnęła z najświętszego serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
Посмотри сейчас. Нет, это все, что
такое, когда переносить его, я думаю, что он пойдет еще. Так, а у меня так реклама,